Перад пачаткам відэа я парэкамендую сайт ад ютубера Рудзі. Там выходзяць гульнявыя навіны, і акрамя навін там ёсць пераклады гульняў. Спасылка ўсё будзе ў апісанні.